Магілёўшчына актыўна рыхтуецца да 8-га міжнароднага інвестыцыйнага форуму «Млын поспеху». Ён пройдзе 4 і 5 лістапада ў абласным цэнтры. Планы па правядзенні форуму амбіцыёзныя, як паведаміў намеснік старшыні аблваканкама Віктар Некрашэвіч. Ад імя абласной улады разаслана больш за 100 афіцыйных запрашэнняў удзельнікам розных дзяржаў. У выніку на адной пляцоўцы плануецца сабраць больш за 500 інвестараў з 40 краін свету. Гэта прадстаўнікі вядомых сусветных банкаў, еўрапейскіх бізнес-арганізацый, замежных гандлёва-прамысловых палат. Галоўнай падзеяй інвестфоруму стане выстава-прэзентацыя інвестыцыйных і інавацыйных праектаў рэгіёна. Падчас яе будуць прадстаўлены лепшыя прапановы па развіцці Магілёўшчыны. Мы в данном направлении областью работаем, всем коллективом и облсполкома регионов наших на то, чтобы привлекать инвестора извне. То есть, когда деньги приходят извне, то это риски инвестора, но мы создаем, чтобы те условия, чтобы риски были минимальны.